Вітаю спадарства. Сёння больш падрабязна пра беларускі аўтаполк. Арганізацыя, якая займаецца перагонам з Еўропы машын для ЗСУ. Арганізацыя валантэрская і заўсёды ёй патрэбны кіроўцы. Я замацую ў апісанні кантакты, куды можна звярнуцца і дапамагаць гэтай арганізацыі. Што яшчэ я ведаю пра гэтую арганізацыю? Я ведаю, што арганізатарка, кіраўніца аўтапалка гэта Алена Жаркевич. Пазнаёміцца з ёй можна, я замацую у канцы спасылку на інтэрв'ю з Аленай Жаркевич, але спадарства, адразу папярэджу, інтэрв'ю атрымалася сумбурнае. Я думаю, што Алена альбо саромецца, альбо баіцца казаць на камеру. Такое бывае. Мы 2 разы пераздымалі гэтае інтэрв'ю. Але ў мяне ёсць выдатная думка, ідэя. Праз месяц я атрымаю легалізацыю і я буду выездны з Польшчы. Мы дамовіліся з Аленай, што паедзем ва Ўкраіну, пагонім машыну. Мая мэта – гэта зняць якасны матэрыял, ролік пра беларускі аўтаполк. І яшчэ, я думаю, што калі я замацую камеру на панелі, і Алена пра яе забудзе, то можна пачуць яе думкі і цікавае разважанне наконт таго, як вызваліць Беларусь. Шчыра кажучы, мне вельмі падобаюцца яе думкі, і я бы хацеў імі падзяліцца. Вось, таму, спадарства, дапамогі маленькай не бывае. Калі ласка, пішыце, далучайцеся да аўтапалка. Як ён выглядае, я ў канцы замацую ролік з мінулымі выездамі. І ўсё ў нас атрымаецца. Вораг у нас адзін, так жа, як і адна наперадзе такая важная перамога. Слава Ўкраіне! Жыве Беларусь! Кинулася в ноги мне весна, жалостно просила обогрей. Ці прилаши змерзла я одна, шоки вусны рассалуй смялей. Подыми над безданью полей, каб убачыць на царкве крыжы, ад бяды схавай і адзавей. Я ж узнагароджу ад душы, я адпушу цябе.